Зямля, мова, хата, маці, радзіма, Беларусь. Як шмат важных слоў увасабляе ў сабе яна, жанчына. Беларускі край бачыў мноства выдатных жанчын, якія пакінулі свой непаўторны след на нашай зямлі. Яны ўплывалі на ход гістарычных падзей, будавалі храмы веры і навукі, удзельнічалі ў спартыўным і культурным жыцці, стваралі і захоўвалі прыгажосць. Якімі ж якасцямі багата беларуская жанчына? Запрашаю вас пазнаёміцца з нашай зямлячкай, зоркай літаратурнага свету Ганнай Новік. І на прыкладзе яе жыцця паспрабуем высветліць, што характэрна для беларускай жанчыны. Сёння вам пра гэта распавяду я, вучаніца 11 А класа сярэдняй школы нумар 3 горада Вялікі імя Вячеслава Сасонкі, Саланец Сафія. Нарадзілася Ганна 25 сакавіка ў 1914 годзе у горадзе Аўгустове Сувалкаўскай губерніі, цяпер гэта Польшча. Праз пару месяцаў пачалася Першая сусветная вайна, і бацькі вырашылі вярнуцца на родную вілейшчыну ў вёску Варонічы. Потым была пачатковая школа. За першую зіму прайшла 3 класы. Настаўнікі выявілі ў яе надзвычайныя здольнасці і рэкамендавалі бацьку вучыць яе далей. Бацька ж быў перакананы, што дзяўчыну вучыць не трэба. Папракаў маці, што тая не нарадзіла яму сына, які быў для яго памочнікам. Але Ганну яшчэ вельмі цягнула да кніг і школы. Яна дачакалася 15 год, калі ўжо самавольна пайшла ў 7гадовую куранецкую школу. Вучылася выдатна, але было цяжка з грашыма, бо навучанне было платным. Каб заплаціць за навучанне, Ганна дапамагала рыхтавацца іншым вучням. Кожную свабодную хвіліну дзяўчына штосьці піша. Аднойчы дзецям у класе трэба было напісаць верш у 8 радкоў, ды Ганна выканала гэта заданне за ўсіх у класе. Праз год вяртаецца дадому і прычыняецца да падпольнай дзейнасці. Разам з мясцовай моладдзю ставіць беларускія п'есы, выпускае часопіс і праводзіць сходы. У хуткім часе стала вядома, што удзельнікаў падполля збіраюцца арыштаваць. Па гэтаму было прынята рашэнне ўцякаць на ўсход у Савецкі Саюз, але не выйшла. Усю групу разам з Ганнай арыштавалі. Прысуд быў наступны – 2 гады і 8 месяцаў. Менавіта тут, у будынку былой вілейскай турмы, яна адбывала сваё пакаранне. Тут яе крыважэрна збіў следчы. Пасля таго, як яна вярнулася дадому, яна працягвала падпольную дзейнасць. Таксама яна цяжка цярпела з боку ўлады. Пасля ўз'яднання заходняй Беларусі з БССР стала дэпутатам Народнага сходу ў Беластоку. Потым была вайна. Ганна Аляксеевна стала сувязной партызанскага атрада імя Даватара. Кожны дзень мог стаць апошнім, але яна мужна, як умела, змагалася за радзіму. Успаміны аб гэтай старонцы жыцця паэткі мяне вельмі ўсхвалявалі. Менавіта для мяне і маіх сяброў яна стала прыкладам жаноцкай моцы, стойкасці, адданасці сваёй справе, радзіме. Увесь гэты час Ганна не пакідала пісаць. У 1960 годзе яе прынялі ў саюз пісьменнікаў. А праз год яна выдала свой першы і адзіны зборнік «Мае вёсны», які меў наклад 1730 асобнікаў. Нягледзячы на цяжкі лёс, дзяцінства падчас вайны, падполле, арышт, інваліднасць, Ганна Аляксеевна ніколі нікому не адказала ў сустрэчы. Шмат супрацоўнічала з мясцовымі журналістамі, вяла актыўную перапіску з Максімам Танкам, удзельнічала ў розных мерапрыемствах. Яе імя добра вядома на вілейшчыне і за яе межамі. Да яе звярталіся за парадай, за дапамогай, за спачуваннем. І яна ўсіх абагравала цяплом сваёй душы. Яна прыхінула да сябе многія творчыя сілы нашага краю, аддавала пачынаючым паэтам часцінку свайго сэрца, натхняла іх на творчасць. 7 студзеня 1997 года Ганна Новік пайшла з жыцця. Яна пражыла годна. Дык якая ж яна, беларуская жанчына? Працавітая, нязломная, таленавітая, з вялікім сэрцам і багатай душой. Усё ж такі веру, сіламі збяруся. Устаю яшчэ і гэты раз. Акрамя любімай Беларусі, мне зусім не трэба той парнас.